Лукашенко вирішив відсвяткувати День волі. Сапраўды? Виходить так, бо Центр виборкам призначив день інаугурації Лукашенки акуратно 25 сакавіка, День волі. Супадзенне? Вельмі малаверагодна. Ці это спроба сапсаваць свята беларусам, якія па ўсім свеце будуць адзначаць Дзень волі. А можа, наадварот? Апошняя клятва Лукашэнкі стане фінальным актам яго кіравання. У студзені дэмакратычныя сілы крытыкавалі за тое, што ладзілі за мяжой 6 ў дзень выбараў Лукашэнкі. А цяпер сам Лукашенко падладзіў сваю інаўгурацыю пад Дзень волі. Як у 1994 даваў першую прысягу пад бел-чырвона-белым сцягам, так цяпер яго апошняя клятва прагучыць у галоўнае нацыянальнае свята беларусаў. Дарэчы, мінулую інаўгурацыю Лукашенко праводзіў тайна. На мерапрыемстве не было нават паслоў, запрасілі толькі аслоў. Сімвалічна, што праходзіла яна 23 верасня 2020 года, у дзень асенняе раўнадзенства, калі ноч пачынае панаваць над днём. Так тады і атрымалася ў Беларусі. Цемра рэпрэсіі апусцілася на ўсю краіну. Можа, і зараз атрымаецца сімвалічна. На каталіцкае дабравешчанне, калі птушка гнязда не ўе і дзеўка касы не пляце, Лукашенко прамовіць словы клятвы, якая стане для яго апошняй. І Беларусь дачакаецца добрай весткі, што настане вясна не толькі ў прыродзе, але і ў народзе. Жыве Беларусь!